У эфіры Белсату размова, з вами Віталь Ціганкоў. Існуе аксіёма, што лёс Беларусі вызначыць сам беларускі народ. Але не менш адказным будзе заявіць, што важным чыннікам для гэтага будзе і замежна-палітычная абстаноўка. Якое на сёння для беларускіх пераменаў? Пра гэта мы пагаворым з нашым сённяшнім госцем. Гэта Вадзім Мажэйка, аналітык Беларускага інстытута стратэгічных даследаванняў. Добры дзень. Прывітанне. Мы маем са жніўня даволі вялікую, скажем так, хвалю салідарнасці з беларускім народам, перш за ўсё, з захаду, і з іншага боку маем халоднае стаўленне да беларускіх апанентаў Лукашэнкі з боку Расіі. Па-вашаму, гэтая сітуацыя можа нейкім чынам змяніцца, ці Расія застанецца ў такім сваім стаўленні незалежна ад іншых любых абставінаў? Ну, я мяркую, стаўленне Расіі заўсёды можа змяніцца, і нягледзячы ні на што, мы бачылі, што Расія можа дэманстраваць досыць гнуткую палітыку, у тым ліку адносна зменаў часам у суседніх краінах. Бачылі, напрыклад, там і адносна Арменіі, адносна Кыргызстана, калі чыста прагматычна Расія можа працаваць з той рэвалюцыяй, якая перамагла. А іншая справа падтрымліваць рэвалюцыю да перамогі. Такога мы ад Расіі не бачылі, ну і на беларускім этапе таксама не бачым. І, канешне, ёсць прыклад Украіны адносна таго, якія ёсць фактары, чыннікі, з-за якіх Расія не будзе падтрымліваць перамены. Ну і ў гэтым сэнсе менавіта ж таму і Ціханаўская, і штаб заўсёды устрымліваліся ад нейкіх такіх геапалітычных заўвагаў ці там моўных заўвагаў, нешта вось такога, што гіпатэтычна магло б Расію раздражняць. І вядома, там не таму, што там Франак Вечорка мала беларускую мову любіць, а таму, што ёсць разуменне, што гэты нейтралітэт важна было захоўваць. І тым не менш адразу так удакладню для нашых гледачоў нагадаць, што все-таки, нягледзячы на все, скажем так, лаяльныя альбо нейтральныя заявы ў бок Расіі з боку штабу Ціханаўскай, Расія на это не адгукнулася, не пайшла на сустрэчы там за штабам Ціханаўскай і фактычна адштурхнула іх. Чаму это адбылося? Таму што зараз, па-першае, Расія не пабачыла таго, што гэта ўжо адразу зараз перамагае. Магчыма, як толькі пачне перамагаць, пазіцыя Расіі, пэўна, зменіцца. І, па-другое, Расія пабачыла пэўны выбар для сабе. Бо, вядома, там таксама былі ў Крамля розныя стратэгіі. І з таго, што мы бачым зараз, гэта стратэгія на тое, каб праз вельмі часовыя, не сур'ёзнае, а толькі часовае падтрыманне ўлады Лукашэнкі прывесці да сітуацыі, калі пачнецца перафарматаванне палітычнага поля ў Беларусі, але ў максімальна кантраляваным Расіяй стане. То бок, фактычна, калі б у Беларусі быў такі нейкі там парламент з моцнымі прарасійскімі партыямі і фактычна нейкі такі марыянетачны ўрад, які Расія магла збольшага кантраляваць, асабліва што тычыцца знешніх сувязяў, і проста мець сабе там гарантаваны голас у ОАН, падтрымку, я б, можа, гэта б і задаволіла. І, зрэшты, таму мы бачым, што там Расія там паабяцала Лукашэнка грошы, нешта дала. Так, але давайте узгадаем тыя там памеры, колькі абяцалі Януковічу. Гэта былі дзесяткі мільярдаў даляраў, і вось гэта быў той момант, калі Расія рэальна гатова была ўпісацца за чалавека і рэальна яго падтрымаць у складанай сітуацыі. Беларусь, канешне, і блізка такога не пабачыла, і гэта паказвае, што нягледзячы вось на жахаўкі, што ўсё, маўляў, Расія там працэс не падтрымала Лукашэнка, ўсё, капец, расходзімся. Нягледзячы на гэта, насамрэч, Расія дала Лукашэнка толькі такія вельмі гамеапатычныя дозы падтрымкі, каб вось наўпрост ўсё не ляснулася наўпрост там сёння ці заўтра. У тым ліку не ляснуліся выплаты па даўгах для Расіі, для расійскіх кампаній, для Газпрама, а каб нешта падтрымалася. Таму гэта таксама вельмі хісткая падтрымка. Ну і разам з гэтай падтрымкай ёсць жа і пагаршэнне ўмоваў. Это і пагаршэнне ўмоваў гандлю і нафтай, і на газ таксама кошт вырас, хоць яшчэ год таму беларускія ўлады тады называлі і 127 даляраў за 1000 кубаметраў, што гэта занадта вялікая цана. Цяпер 128,5. І вось гэтая вымушаная пераарыентацыя паставак калія праз расійскія парты, гэта таксама ўсё элементы зусім не падтрымкі, а наадварот ціска з боку Расіі. Но можа гэты ціск адбываецца нават не канкрэтна на Лукашэнку, а просто на пазіцыю дзяржавы Беларусь як незалежнае ўтварэнне, якое Расія хоча пазбавіць гэтай занадта вялікай эканамічнай там ці палітычнай незалежнасці, хоча, скажем, зменшыць гэту незалежнасць, і ў дадзеным выпадку неважна, Лукашенко кіруе Беларусі ці не. Вядома, у вялікай палітыцы там не шмат такіх там асабістых там сяброўстваў ці асабістай крыўды, гэта прагматыка, і, в прынцыпе, цалкам зразумела, што сёння Беларусь знаходзіцца ў вельмі ўразлівых умовах.
няма магчымасці дыверсіфікаваць моцна ні эканамічна, ні ўжо тым больш знешнепалітычны вектар. Фактычна сваімі дзеяннямі Лукашенко прывёў да таго, што ўсё звязана на Расіі зараз. І было б дзіўна, калі б Расія гэтым момантам не скарысталася. Бачыць, ёсць магчымасць ўзяць Беларусь мацней да сабе прывязаць, там хай у горшых умовах для Беларусі, але беларус пагодзяцца, бо няма выбара ва ўлады. І, канешне, Расія гэтым карыстаецца на сваю карысць. Так зрэшты, было б дзіўна чакаць, калі б там Пуцін ці Медведзеў клапаціліся больш пра інтарэсы беларускага народа, чым пра інтарэсы Расіі. Таму тут нічога дзіўнага. А як вы да таго аргумента, што вы сваёй падтрымкай Лукашэнкі Расія нараджае ў людзей, якія не толькі якія выходзілі на вуліцы, а ў тых не менш 70%, якія не ўспрымаюць сёння ўладу Лукашэнкі, антырасійскі настрой. Ці свой час Кремль скажа: да вы што, мы нічым его не падтрымлівалі, это вам падалося? Не, Кремль-то, конечно, при магчымасці рознае скажа, і як кажуць, переабуцца на хаду, то ён можа і захоча. Але ж праблема ў тым, што ўжо зараз па даследаваннях, вось якія апытанкі рабіў Chatham House, мы бачылі, што так, сімпатыі да Расіі зніжаюцца, і гэта цалкам натуральная справа, калі Расія падтрымлівае таго, хто ў Беларусі відавочна не папулярны. Калі Расія, так бы мовіць, шэрыць свой нейкі такі свой давер да яе, свой нейкі ўнутраны капітал, калі на яго шэраць з Лукашэнкам, то ён размываецца, і сума агульны рэзультат меншы. І ў гэтым сэнсе это вялікі выклік, у тым ліку для расійскай мяккай сілы, як ім уплываць, як ім заваёўваць сімпатыі беларускага народа. І пакуль з гэтым, канешне, складана, і гэта, дарэчы, зноў-такі да таго, што калі Лукашенко надалей будзе доўга заставацца вельмі непапулярным, то Расія будзе ўсё меней і меней стымулаў яго падтрымліваць. Гэта будзе рабіцца ўсё большай рызыкай для Расіі, у тым ліку з пункту гледжання доўгатэрміновага ўплыву Беларусі, бо сапраўды ж Расія зацікаўлена стратэгічна ў тым, каб беларусы былі прыхільна ставіліся да Расіі, в прынцыпе, безадносна таго, якая Беларусі будзе ўлада. У любым выпадку. З Украіны яны неяк гэтую стратэгію плюнулі і зрабілі з украінцаў ворага, і для украінцаў расейцы сталі ворагам, і гэта яны дапусцілі. Чаму не лічыць, што і ў выпадку беларускім яны могуць таксама так рубануць і проста пайсці вайной і гэтак далей? Конечно, пасля Крыма нешта называць ужо немагчымым адносна дзеяння ў Расіі не выпадае, але мне не падаецца, што кейс Украіны з пункту гледжання Расіі зараз яны могуць лічыць занадта паспяховым. Гэта вельмі такі хісткі поспех, у тым сэнсе, што так, Расія заблакавала вектор еўраатлантычнай інтэграцыі для Украіны, з сітуацыі Крыма Украіна не зможа вступіць НАТО, Украіне, вядома, велізарныя эканамічныя, палітычныя праблемы, і гэты фактычна змарожаны канфлікт застанецца доўгія годы такой праблемай. Але і для Расіі свае стратэгічныя планы не надта добра ўдалося. Украіна ўсё не пераламілася, і антымайдан в Украіне дакладна не перамог. Ужо даўно не ўзгадваецца пра наватвор Наваросіі, каб там быў не толькі Данецк, Луганска, яшчэ і Харкава, і Адэсы, і нейкі там калідор праз усё мора да Прыдністроўя, пра рускую вясну, гэта ўсё ўжо забылася. Пра гэта ўжо ніхто не ўзгадвае. І, конечно, Расія так цалкам на дзесяцігоддзі на будучыню згубіла для сабе Украіну, украінцаў. І таму я не думаю, што з пункту гледжання зноў-такі чыста расійскай прагматыкі ідэя «а давайце-ка ўсё як было ва Ўкраіне, яшчэ раз паўторым на Беларусі», я не думаю, што ім это будзе падабацца. У тым ліку адносна і санкцый Захада, і тых палітычных і эканамічных праблемаў, якія Расія з гэтага атрымала. Таму я мяркую, зараз Расія спрабуе, у тым ліку з-за досведу Украіны, спрабуе граць Беларусю такую ўсё ж такі больш тонкую гульню, і калі прывязваць да сабе, то акуратна і не рызыкаваць, не ўліваць вялікія грошы. Ці ўмеюць яны так? Добрае пытанне, у тым ліку, таму мы бачым, што далёка не добра іх атрымліваецца. З аднаго боку, сімвалічны капітал і падтрымка людзей губляецца, з іншага боку, транзіта ўлады на карысць Расіі альбо там рэгістрацыі прарасійскіх партый таксама не адбываецца. Таму тут пакуль вялікімі поспехамі Расія таксама ганарыцца не можа. Калі вы ўжо згадалі пра Захад, то вось нядаўна новы прэзідэнт ЗША Джо Байден сказаў: Америка вяртаецца. Што ён меў на ўвазе пад гэтым, пакуль, скажам, дакладна нельга распісаць, но меў на ўвазе, што Америка вяртаецца ў міжнародную палітыку не так, як пры Трампе, яна вяртаецца да сваіх саюзнікаў. Што гэта можна азначаць для беларускай сітуацыі з улікам менавіта вялікіх геапалітычных раскладаў? Што тэарэтычна ўвогуле можа прадпрыняць ЗША на беларускім накірунку?
Сапраўды мне вельмі падабаецца, як вы сказалі, што не як пры Трампе. Мне здаецца, гэта сапраўды для Байдена зараз важны чыннік. Рабіць наадварот. Ну, так, прадэманстраваць, што ўсе тыя бязглуздзіцы, дзіўныя рэчы, дзіўныя паводзіны, які былі пры Трампе, зараз такога не будзе, і будзе вяртанне да нармальнасці. Там месяц таму вось першыя указы былі якраз там пра адмену нейкіх рашэнняў Трампа, і там США вяртаецца і ў згоду па клімаце, і ў знешнюю палітыку. І ў гэтым сэнсе для Байдена дэманстраваць прыхільнасць ідэям дэмакратыі, прыхільнасць змаганню з дэмакратыяй у свеце, падтрымку такіх людзей, гэта важна, у тым ліку чыста прагматычна, пункту гледжання, гэта лагічная яго зараз стратэгія. І ў гэтым сэнсе, канешне, амерыканская адміністрацыя можа зрабіць важныя крокі на гэтым накірунку. З аднаго боку, Амерыка сапраўды заўсёды моцна падтрымлівала шмат такія і неўрадавыя арганізацыі, медыа. Гэта падтрымка ўжо вяліся размовы пры гэтым павелічэнне ледзь не ў 2 разы. Гэта было вельмі важна, канешне. Мы бачым, як гэта важна з пункту гледжання і асвятлення падзеяў. І з іншага боку, гэта таксама моцныя дыпламатычныя крокі, бо зрэшты Амерыка зараз гэта адзіная краіна, якая нават фармальна прызнала некую легітымнасць каардынацыйнай рады выступаць ад імя беларускага народа. Нават і ў развяза такога ўзроўню заяваў я не чуў. Таксама мы бачым, як зараз амерыканская амбасадарка прыехала ў Еўропу і пачала акурат з сустрэчаў і з Латушкам, і з Ціханаўскай, сустрэчамі з еўрапейскімі палітыкамі, з беларускімі палітыкамі не ў выгнанні, а ў часовай эміграцыі. І толькі пасля гэтага з'едзе ў Менск. І наколькі ведаеш, да, і вяртання былі розныя планы, у тым ліку адносна таго, колькі часу яна будзе праводзіць у Менску, а колькі ў Вільні. І прынамсі зараз, пакуль з заяваў амерыканскай амбасады прагучала тэза, што будзе некае балансаванне, пакуль не зразумела, якая будзе горад пераважаць. Таму паглядзім, як гэта будзе складвацца. Але бачна, што амерыканская дыпламатыя будзе актывізавацца. І ў гэтым сэнсе, як гэта не дзіўна бывае, гэта такі момант, калі вось доўгія намаганні беларускай улады на хвалі пацяплення, яшчэ вось пасля Ўкраіны, пасля мінскіх дамоўленасцяў, пацяплення з захадам, з США, вось і калі нарэшце беларуская дыпламатыя шмат старалася, прыцягнулі амерыканскага пасла, і атрымалася роўна ў той момант, калі ад гэтага толькі горы беларускім уладам. Ну вось не шэнціць Лукашэнку ні ў чым. А калі геапалітычна яшчэ раз сказаць, ці можа амерыканская новая адміністрацыя сказаць Еўропе: слухайце, раней у нас была такая роля, вы як бы добры паліцейскі, мы больш злы паліцейскі, амерыканскія санкцыі заўсёды былі больш жорсткія. Давайте на это плюнем, давайте абодва будзем больш злыя, бо, так сказать, па-іншаму да Лукашэнкі зараз нельга ставіцца. Ці все-таки Еўропа будзе заставацца пры сваім, ці з улікам, што зараз Байден, который з намі сябруе, давайте з Амерыкай сальемся менавіта в адной палітыцы? Я б сказаў, тут не хутчэй для таго, што Еўропа вось такая больш лагодная, а Еўропа хутчэй заўсёды была больш гнуткая, у тым ліку таму, што адрозненне ад ЗША Еўропа мае рэальныя інтарэсы, звязаныя з Беларусю, бо фактычна па шырасці там ЗША не цёпла, не халодна ад таго, што адбываецца. Для Еўропы гэта шмат пытанняў, звязаных і з бяспекай, што будзе на беларускай мяжы, і з транзітам нафтапрадуктаў, і шмат нейкіх дэталяў. І ў гэтым сэнсе таму развяз заўсёды быў больш гнуткі, былі перыяды, было больш пацяплення, і развяз быў гатовы адгукацца. І мы бачылі гэта мы ў 15-м годзе, як там 2008-2010 гэты перыяд. Амерыка, канешне, значна больш прытрымлівалася тых санкцый, якія ж пасля 90-х гадоў пачаліся. І ў гэтым сэнсе Амерыка заўсёды была больш жорсткая. І тут хутчэй зараз у перыяд Трампа мы бачылі такую не надта актыўную ролю Амерыкі. Зразумела, гэта тычылася зусім не толькі Беларусі. І таму зараз, можа, адыгрываючы, вяртаючыся зноў-такі вось да такой нармальнасці амерыканскай актыўнай знешняй палітыкі, магчыма, мы пабачым гэта ўзмацненне санкцыяў, у тым ліку, можа, у такім сэнсе высмерання. Як зараз у Еўропы мацнейшая санкцыя, так, а мы это што такое? Таму паглядзім, як гэта будзе, але зараз вось таксама візіт амерыканскай амбасадаркі, ён жа паказвае пэўныя і камунікацыі, дыскусіі і з еўрапейскімі палітыкамі, і такія сустрэчы, мяркую, дазволілі зноў-такі больш кансалідаваць пазіцыю. І зараз мы бачылі рэкамендацыі вось адносна Беларусі, якія, напрыклад, там Atlantic Council публікаваў, таксама больш разумныя. І зараз, канешне, праехаўшы вось па гэтым еўрапейскім турне, амерыканская амбасадарка таксама зробіць нейкія рапорты адносна таго, як яна
зараз побачыць тут сітуацыю. Таму ў тым сэнсе то ўзмацненне дакладна будзе, і зразумела, што ключы ад падзеяў у Беларусі, яны ў Беларусі, іх не зможа рабіць там ні Пуцін, ні Байден, ні тыя, хто там у Вільні, Варшаве ці дзе-небудзь яшчэ. Але, канешне, гэта ўсё можа ўплываць і сімвалічна, ўплываць прагматычна. І ў гэтым сэнсе зараз я б сказаў, што актывізацыя амерыканскай палітыкі гэта, канешне, такое зноў-такі карыснае супадзенне на карысць беларускага народа, бо, канешне, на змены там Трампа і Байдена беларусы аніяк не паўплывалі, але сам гэты факт ён зараз хутчэй пойдзе на карысць. Дзякуй, Вадзім. Госцем сённяшняй размовы быў палітычны эксперт Вадзім Мажэйка. З вами был Віталь Цыганкоў. Заставайцеся з Белсатам.